Прывітанне, сябры! У жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вами ведоўца Віталь Цыганкоў. «Двубой», як я звычайна кажу, гэта дыскусія, спрэчка, аргументы, эмоцыі. Удзельнікі праграмы – людзі, якія маюць розныя погляды і падыходы да нейкай праблемы. Тэма сённяшняга «Двубоя» – дэбаты кандыдатаў у каардынацыйную раду. Для чаго патрэбная рада, што яна можа зрабіць для беларусаў і дзеля чаго вы ў яе вылучаецеся. Сённяшнія ўдзельнікі. Аліна Коўшык, прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінета па нацыянальным адраджэнні, другі нумар ад блоку «Еўрапейскі выбар». Прывітанне. Добрый вечар. І Александр Кнырович, прадпрымальнік і блогер, трэці нумар ад блоку Егорова Прокопьева. Добрый вечар. Добрый вечар. Коротка, погляды сённяшніх апанентаў выглядаюць так. Задача каардынацыйнай рады – вярнуць беларусам цікавасць да палітыкі, празрыстасць працэсу, выпрацоўваць рашэнні, якія будуць рэалізоўваць дэмакратычныя сілы, даць канкрэтнае вымярэнне еўрапейскаму выбару і развіваць беларускую культуру, працаваць на вырашэнне праблем беларусаў за мяжой і даць магчымасць беларусам унутры краіны мець уплыў на нашы рашэнні. Так заяўляе Аліна Коўшык. Задача каардынацыйнай рады – вярнуць беларусам права голасу. Па выніках выбараў рада мусіць стаць незалежным калектыўным органам прыняцця рашэнняў. Так, мы знаходзімся ў складанай сітуацыі, але шмат якія нацыі прайшлі гэты шлях перад намі, і мы абавязаныя скарыстацца іх досведам, лічыць Александр Кнырович. Ну, але перад пачаткам гарячай дыскусіі давайте паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць тэму сённяшняга «Двубою». Больш за 2,5 сотні прэтэндэнтаў, з якіх абяруць 80 дэлегатаў, кандыдаты ў каардынацыйную раду трэцяга склікання распачалі агітацыйную кампанію, якая працягнецца да 25-27 траўня, дзён галасавання. Сярод тых, хто балатуецца ў протапарламент, ёсць і яго спікер Андрэй Ягораў. Заслуга Егорова, наверное, во многом, да, в том, что сейчас такой большой конкурс на участие в этих выборах. Мы намерены продолжать этот курс, расширяя дальнейшее участие различных, возможности для дальнейшего участия все большего и большего количества людей в этих выборах, как в качестве кандидатов, так и в качестве, соответственно, людей, которые могут за это все голосовать. Агулам пасля правярання дакументаў выбарчая камісія зарэгістравала 12 спісаў. Гэта сярод іншага блок «Салідарнасць», які ачолілі Георгій Дзмітрук і Евген Вільскі, спіс «Воля» на чале з Александром Кабанавым, «Еўрапейскі выбар», дзе пад першым нумарам запісаны Александр Дабравольскі, «Закон і правапарадак» пад кіраўніцтвам Александра Азарова, а таксама спіс «Нашая справа» і яго лідарка Роза Турарбекова. Галоўны лозунг апошняй каманды – не жалезнай заслоне паміж Беларусью и Европой. Возобновить железнодорожные пассажирские именно перевозки и способствовать тому, чтобы не закрывалась Европа от Беларуси, для того, чтобы Беларусь и белорусы не попали полностью под влияние России, в конечном итоге в сферу влияния России. Сярод іншых прэтэндэнтаў у каардынацыйную раду спіс «Голас дыяспараў адзінства па-за межамі» на чале з Надзеяй Нортан, незалежныя беларусы Максіма Шабуцкага, блок Вадзіма Прокопьева і Андрэя Ягорова, каманда Паўла Латушкі і Руху за свабоду ў кааліцыі з Юрыем Губарэвічам, спіс «Краіна для жыцця», ягоны лідар Віталь Савюк, моладзевы наступ з нумарам 1 у спісе Лізаветою Прокопчык, а таксама спіс «Хопіць баяцца» на чале з Татьяною Мартынавай. Мне главное, чтобы проголосовали вообще на выборах, я вам скажу честно. Поэтому для меня сначала важно объяснить, зачем белорусам голосовать, а потом уже за меня, за Лизу, за кого-то еще. Это вопрос второй. Для нас важно, чтобы белорусы пришли на выборы, иначе белорусский вопрос будет закрыт. Фармаванне выбарчых спісаў не абышлося без скандалаў, да прыкладу, праз злітую кіберпартызанамі базу зваротаў у КДБ. Сярод прэтэндэнтаў у дэлегаты каардынацыйнай рады знайшліся тыя, хто раней даносіў у карны орган, а таму іхны ўдзел у выбарах спынілі. А прэтэндэнтка ад блоку «Еўрапейскі выбар» Аліна Коўшык не пазначыла свайго другога прозвішча, праз што выбарчая камісія спачатку не залучыла яе ў спіс. Паразуменне ў выніку знайшлі, аднак асадак, як кажуць, застаўся. Так а ў чым сапраўднасць гэтых выбараў тады? У тым, каб яны былі такія, як вам падабаецца? Каб яны былі сапраўднымі, адпаведнымі чаму? Выборы з выключэннямі? Выборы для выключных? Или як?
Што ёсць сапраўднасць тады? Калі вы не можаце сваё сапраўднае імя назваць, у чым пра якую яшчэ далей сапраўднасць мы можам гаварыць? Выбары ў каардынацыйную раду не засталіся без крытыкі. Маўляў, навошта галасаваць, калі орган наўрад ці здолее развязаць рэальныя праблемы беларусаў у Беларусі. Паліталагіня Алеся Руднік звяртае ўвагу, што гэтыя выбары могуць паўплываць на развіццё патэнцыялу палітычна актыўных беларусаў. Гэта таксама магчымасць прыцягнуць новых асобаў. Вось будзем чакаць вынікаў, будзем спадзявацца на тое, што нават праз дыгітальныя нейкія інструменты каардынацыйная рада зможа дасягнуць большай рэпрэзентатыўнасці. Сам працэс галасавання мае забяспечыць каманда платформы «Новая Беларусь». Пры гэтым прагаласаваць змогуць як беларусы замежжа, гэтак і выбарнікі з Беларусі. Вядома, пры умовах гарантавання патрабаванняў бяспекі. Што ж, так выглядае гэта, безумоўна, шырокая і складаная шматзначная тэма, але паводле правіл нашого двубоя пачнем з таго, што сённяшнія апаненты па адной хвілінкі коратка і максімальна лаканічна выкажуць сваё стратэгічнае стаўленне да гэтай праблемы. Калі ласка, Аліна Ковшык, вашы 6 секунд. Дзякуй, Віталь. Шаноўнае спадарства, я згодная з выказваннем у папярэднім сюжэце, што сапраўды важна галасаваць. У 2020 годзе все сказалі, што ў нас забралі права выбару. Мы зараз самі вяртаем сабе гэтае права выбару. Так, яно з абмежаваннямі, але гэта упершыню выбару, якіх вы зможаце аддаць голас за людзей, якіх вы ведаеце. А я перакананая, што ў розных спісах вы знойдзеце тых людзей, каго вы ведаеце і каму вы давяряеце. Для мяне вельмі істотны момант вернуць каардынацыйнай радзе шанаванне, распазнавальнасць і празрыстасць працэсу. Для мяне важна, каб вы, тыя людзі, якія сапраўды з'яўляюцца беларусамі, зацікаўленымі ў зменах у нашай краіне, мелі ўплыў на тое, што адбываецца. Мы разумеем, што людзі, якія зараз знаходзяцца ў Беларусі, не могуць галасаваць з прычынаў бяспекі. Але мы працуем над такім інструментам, які гэта дазволіць, каб вашы меркаванні ўлічваліся. Пакуль трохі зарана пра гэта казаць, але я спадзяюся, што вельмі хутка гэты інструмент будзе прадстаўлены. Шаноўнае спадарства, я думаю, што гэта таксама адпаведны момант, каб засведчыць наш еўрапейскі выбар. Тое, што Дякую, Аліна, хвілінка прайшла, вы Так не хутка заважылі. прайшла. Так, безумоўна. І у нас яшчэ будзе цэлых наперадзе 30 хвілін сказаць все, што вы захочаце, але зараз тую ж самую хвілінку дадзім Александру. Ну, ведаеце, мне хацела не прыпыняць Аліну, даць ёй магчымасць дагаворыць, бо яна гаварыла вельмі слушныя думкі і нельга не пагадзіцца і з Алінай, і дзіўная рэч, але нельга не пагадзіцца з Тацянай Мартынавай, так бывае не заўжды часцей бывае наадварот, але сапраўды гэта вяртанне да беларусаў, гэта вяртанне ім, беларусам, права нам, беларусам, голасу, і тым, якія знаходзяцца і ў тым ліку і ўнутры краіны. І я ўпэўнены, што беларусам патрэбна гэтая структура, таму што трэба, каб была моц, каб гэта моц была адлюстравана ў некай структуры, якая гаворыць голасам беларусам. Таму тое, што зараз адбываюцца гэты выбары, тое, што мы ідзем на гэтым выбары ў спісе Пракоп'ева Егорова, і мы лічым, што беларускія палітыкі павінны фінансавацца самімі беларусамі. Канешне, нам патрэбна сільная дыаспара, нам патрэбна самастойнае фінансаванне, і тады гэта будзе моц, тады будзе з беларусамі будуць размаўляць. Што ж, дзякуй. І ўжо, конечно, уступныя прамовы нарадзілі шмат пытанняў, і шмат пытанняў ёсць да самой этой тэмы. Давайте, может быть, пачнем з такога, может быть, банальнага, але пытанне, якое многія задаюць, і людзі, якія добразычліва ставяцца і да беларускіх дэмакратычных сілаў, і людзі, якія скептычна ставяцца, што, для чаго ўвогуле гэта каардынацыйная рада, што яна можа вырашаць, можа быць, як часам кажуць, это нейкія такія гульні ў песочніцы, якія важны для тых людзей, якія ў іх удзельнічаюць, безумоўна, гэта барацьба, гэта цікава, гэта інтрыгі, але мала важны для той самых большасці беларусаў, якія чакаюць нейкія перамены. Што вы адкажаце на такое пытанне?
Я не згодная, што гэта не ўплывае на большасць беларусаў. Я пераканана, што ўсё, што мы робім разам супольна-дэмакратычнай сілы, уплывае на будучыню Беларусі. Калі бы так думалі все людзі, якія распачыналі кардынальнай стратэгічнай змены ў сваіх краінах, яны бы нічога не дамагліся. І таму я іду ў каардынацыйную раду ад спіса еўрапейскі выбар з мэтаю змяняць сістэму, з мэтаю зрабіць так, каб сапраўды беларусы уплывалі на тое, што адбываецца, і каб сапраўды мы разам прыйшлі да тых зменаў, да якіх мы ідзем. І, дарэчы, тут у нас, я думаю, з усімі спісамі ёсць поўная згода. Нам патрэбна дэмакратычная краіна, нам патрэбнае вызваленне палітвязняў, нам патрэбныя вольныя выбары ў вольнай беларускай краіне. І гэта тое, за што мы змагаемся насамрэч. Але у нас, канешне, ёсць прынцыповае адрозненне па пэўных момантах, і пра гэта таксама, я думаю, варта казаць, што мы не зусім згодныя. Але тым не менш, я думаю, што каардынацыйная рада – гэта вось той голас і тая публічная палітыка, якой нас пазбавіў Лукашенко. Вот давайте, может быть, про адрозненне. Мне здаецца, што у блока Прокоп'ева-Егорова, чый прадстаўнік нумар 3 ў спісе Александр Кнурович, адзін з нашых сённяшніх удзельнікаў, ёсць трошки, можа быць, адрознае ад тых жа прадстаўнікоў, ну, скажем, офісу Светланы Ціхановскай, пункт гледзяча менавіта на ролю каардынацыйнай рады. Ці не так? Ну, прадстаўнікоў офіс Светланы Ціхановскай была магчымасць на працягу 3,5 гадоў рабіць тое, што яны рабілі, і мы ўжо бачым тыя вынікі. Іх можна па-рознаму ацэньваць, іх могуць ацэньваць самі беларусы, ці гэта пазітыўныя, ці гэта негатыўныя вынікі, але яны ўжо ёсць. Наша стаўленне ў тым, што каардынацыйная рада – гэта менавіта калектыўны орган, які павінен быць незалежным. Чаму беларусам патрэбен такі незалежны палітычны орган? Таму што Светлана Георгіевна Ціхановская з'яўляецца прэзідэнткай элект. Няма ніякіх сумневаў, што за яе прагаласавала большасць беларусаў, і няма ніякіх сумневаў у яе сённяшнім статусе. Але што будзе, калі заўтра Светлана Георгіевна стаміцца і скажа калісьці Ельцын: «Прабачце, я устаў, я сыходжу». Што будзе далей? Што будзе далей з легітымнасцю усёй той канструкцыі, якая будуецца на выбары беларусаў у 2020 годзе, і як гэта будзе сістэма працаваць далей. Таму мы лічым, што каардынацыйная рада – гэта незалежны орган, які павінен існаваць на падставе сваіх асобных Вы не выбараў. боитесь такіх абвінавачанняў, што многія людзі ідуць в каардынацыйную раду, прыватнасці пра некаторыя блокі так кажуць, каб пэўным сэнсе існавала процівага Ціхановскай, вот як там прэзідэнт і кангрэс, ці там як Расія был прэзідэнт і Верховны Савет, ці Беларусі Верховны Савет змагалася з прэзідэнтам, пакуль прэзідэнт его не разагнал. То бок нейкая процівавага па-вашаму патрэбна? Калі няма гэтай процівагі, мы назіраем Лукашенка ці Пуціна. Атрымліваецца тое, што атрымліваецца. Краіна ідзе кудысьці ў тупік, не ў 21 стагоддзе, а кудысьці ў 17 стагоддзе. Пытанне толькі ў тым, што гэта процівага павінна існаваць у нейкіх правілах, у нейкіх рэгуляментах, да? У нейкім таком балансе, які не парушае гэты баланс, не парушае пагадненне, а рухаецца наперад, а не разбурэнне. Вось у гэтым пазіцыя. Аліна, ці згодны вы вот з такім падыходам, як вы, як падкрэслю, як то, што мы называем прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінета, міністр в этом кабінеце, што вось каардынацыйная рада павінна не разам з Ціхановскай быць, а трошкі процівавагай быць? Я думаю, што каардынацыйная рада павінна адлюстроўваць тыя палітычныя сілы, якія зараджаюцца альбо ўжо існуюць на нашай арэне дэмакратычных сіл. І паколькі Светлана Ціхановская з'яўляецца всенародна абранай лідаркай, прэзідэнткай электкай, чалавекам, які сапраўды працуе ўжо 3,5 гады. І шчыра кажучы, ведаючы Светлану Ціхановскую, я ведаю, што яна ніколі не скажа: «Я стамілася, я сыходжу». Гэта чалавек са сталёвымі нервамі і з неверагоднай энергіяй, а таму я перакананая, што такога яна не зробіць. Але гэта не азначае, што мы не павінны будаваць зараз сапраўды палітычны цэнтр. І вось таму наш блок «Еўрапейскі выбар» вельмі бы хацеў стаць цэнтрам аб'яднання тых сілаў, якія разумеюць, што мы можам падняць большасць беларусаў, патлумачыць ім, навошта ім трэба ўдзельнічаць у палітычнай гульне, будаваць кааліцыі ў каардынацыйнай радзе. Гэта вельмі цікавая гульня палітычная, якая сапраўды для нас становіцца рэальнасцю. Як я ўжо казала, у нас у Беларусі не было
публічнай палітыкі. У нас не было магчымасці памацаць, як гэта. У нас не было магчымасці публічных дыскусій, у нас не было магчымасці ўплыву на тое, што адбываецца. А зараз мы хочам, каб ён быў. І ўпершыню вы зможаце прагаласаваць за мяне, вы зможаце прагаласаваць за спадара Александра альбо за іншых прадстаўнікоў, якія вам сімпатычны. І потым разлічыць нас з таго, што мы зрабілі альбо не зрабілі. Але я іду, у тым ліку, у каардынацыйную раду, каб падтрымаць народна абраную лідарку Святлану Ціхановскую, тому што я перакананая, што яна як палітычная лідарка мусіць мець сваю сілу тых людзей, якія таксама дапамагаюць і падтрымліваць у гэтым вельмі важным прадстаўнічым органе. Давайте в другім раўндзе двое паслухаем яшчэ одно меркаванне, дастаткова скептычнае, я б сказаў. Выбары каардынацыйную раду – гэта магчымасць для дэмакратычных сілаў дэманстраваць палітычную актыўнасць і ажывіць традыцыі парламентарызму. Так мяркуе гісторык і палітычны аглядальнік Александр Фрыдман. Але ці ўплывае гэты працэс на сітуацыю ўнутры Беларусі? Вось яго меркаванне. Что тычыцца сітуацыі ў Беларусі, магчымасці дэмакратычных сіл, магчымасці Святланы Ціхановскай, тым больш магчымасці каардынацыйнай рады нейкім чынам сур'ёзна паўплываць на падзеі ў Беларусі, яны з вядомых прычынаў вельмі абмежаваныя. Таксама абмежаваныя магчымасці для нейкага удзелу людзей, якія жывуць у Беларусі у гэтых падзеях, з прычыны пытання уласнай бяспекі. Таму я думаю, што асаблівага ўплыву тут не будзе, і мне падаецца таксама, што ў Беларусі асаблівай цікавасці да гэтых выбараў у каардынацыйную раду то не праяўляюць, не таму, што яны, можа, не цікавыя ўвогуле. Выбары самі па сабе, яны заўсёды, гэта цікавая справа, тым больш, калі ідзе нейкая канкурэнтная барацьба. Праблема-то ў тым, што людзі ў Беларусі разумеюць, што ад гэтых выбараў нічога для іх асабіста ў Беларусі хутчэй за ўсё не зменіцца. Але некаторыя кандыдаты, яны сваімі заявамі, сваімі дзеяннямі, яны міжволі падаграваюць, можа быць, нават не жадаючы, інтарэс да гэтых выбараў. Вось, напрыклад, наш сённяшні дзелік Александр Кнырович недавно в адной з перадачы сказаў, дакладную цытату не будзе прыводзіць, але сэнс тым, што мне не шкада людзей, якія стаяць у чэргах на беларуска-польскай мяжы. На яго адрэагавалі многія, уже і вядомы палітолог Артём Шрайман, перадрукавалі розныя выданні, і галоўная думка Шраймана была, што людзі, якія так заяўляюць, не павінны лічыцца беларускімі палітыкамі, бо яны адарваліся ад народа, які знаходзіцца ў Беларусі. Што вы на это скажаце, Александр? Я бы вельмі жадаў у гэты момант бачыць супраць сябе не Аліну, а менавіта Артёма. Таму што аб гэтай тэме трэба разважаць усур'ёз. І ведаць, калі я казаў гэту фразу, вы прывялі маю даслоўную цытату. Менавіта так я і казаў. І пасля таго хейта, які пачаўся, я яшчэ раз у себя запытаў, магчыма, я памыляюся. Запытаў, адказаў не. Таму што я шкадую, ведаеце, мне шкада было глядзець на Артёма на Артёма Брухана, які з'яўляецца маім сябрам, які не змог паехаць дадому, калі ў яго памерла маці. Ён не змог быць побач, не змог яе пахаваць. Я таксама. І вы таксама. І мне вас было шкада ў гэты момант. Мне шкада тых, хто загінуў за незалежную Беларусь. І іх блізкіх. Мне шкада тых, хто зараз пагібае на фронте. Не шкада палітзняволеных. Гэтых людзей мне шкада. Яны знаходзяцца ў тым становішчы, калі яны нічога не могуць зрабіць. Але калі мы кажам пра дарослых людзей, пра дарослых беларусаў, якія паказалі сваю моц у 2020 годзе. І зараз паказваюць, якія я імі ганаруся. У мяне іншае адчуванне. Я ганаруся тымі беларусамі, якія засталіся ў Беларусі, але не пайшлі супраць сябе, супраць свайго сумлення. Я ганаруся тымі, хто з'ехаў. І зараз я гляджу, як людзі за некалькі гадоў вывучылі мову, пачалі новае жыццё, уладкаваліся ў новай супольнасці некай. Я імі ганаруся. І таму, калі я гляджу на гэтую мяжу, там, у меня шмат блізкіх маіх пераязджае, там 3 гадзіны, 7 гадзін, 12 гадзін. Гэта вельмі малая плата за тое, што адбываецца з краінай, за тое, што адбываецца ў краіне, і таму, прабачце, я не магу іх шкадаваць. Не таму, што яны дрэнныя, не таму, што яны засталіся там, а я застаўся здесь. Не. Таму, што
тое, што Ясна, адбываецца, ёсць нельга людзі закрываць вочы на З тое, што большымі адбываецца. праблемамі, скажем Так, і мы маем справу з дарослымі людзьмі, якія могуць з этим справіцца. Алина, мне здаецца, тут больш філасофскае пытанне. Вот я хацеў спытаць у вас, як вы ставіцеся да этого выказвання Александра, але больш філасофскае пытанне ў тым, што ці можа палітык, калі мы ўжо, як вы кажаце, ігра не і гульня, але все-таки мы займаемся рэальнымі выбарамі, то ці можа палітык гаварыць то, што выбаршчыкам можа быць не зусім прыемна? Ці он павінен гаварыць праўду, ці он павінен гаварыць то, што ад яго чакаюць, і гаварыць нейкія прыемныя рэчы, а не гаварыць нейкіх, ну, скажем, спрэчных, як выказаўся Александр, такіх рэчаў? Гэта залежыць ад асобы, і гэта заўсёды наш асабісты выбар, і я з павагай стаўлюся да людзей, які маюць сваё ўласнае меркаванне і могуць яго абгрунтаваць. Я думаю, што мы, як ты людзі, якія называюць сябе палітыкамі, павінны ўлічваць інтарэсы нашых грамадзянаў. Канешне, яны не заўсёды мусяць супадаць з імі, але тым не менш, я думаю, што зараз у Беларусі застаецца багата вельмі годных людзей, які зрабілі свядомы выбар, застаючыся ў краіне, ведаючы, што там штодня за імі могуць прыйсці. Але таксама багата людзей зрабіла свядомы выбар, каб сябе ўратаваць і выехаць. І я за тое, каб мы гэтых людзей не падзялялі. Я перакананая, што мы з вами ўсе працуем на змену ў нашай краіне. І выбары ў каардынацыйную раду паказваюць. Вось, напрыклад, у нашым спісе ў еўрапейскім выбары, вы ведаеце, колькі там актывістаў з Магілёва, з іншых розных куточкаў нашай Беларусі. Людзі, якія абсалютна увайшлі ў палітыку, некаторыя пасля 20-го года, разам з 20-м годам, некаторыя і раней, але ім сцяж гэта цікава. І гэта сапраўдныя беларусы. Але давайте будзем шчыры, ці будуць беларусы ў Беларусі, нават не гледзячы на все запэўніванні лібера ці любога іншага чалавека, які будзе арганізоўваць сам працэс галасавання, ці рызыкнуць яны галасаваць за каардынацыйную раду? Ці ставіцца такое пытанне, ці хто-небудзь зараз можа смела сказаць: галасуйце, і вам мы ўпэўнена гарантуем, што вам нічого не пагражае. Ці большасць людзей, нават калі ёсць в галаве нейкі 1% таго, што можа быць это страшнавата, не будуць галасаваць з Беларусі, і гэта, напэўна, трэба прыняць як рэальнасць, ці не так? Гэта было адно з пытанняў самых галоўных пры падрыхтоўцы выбараў. Як зрабіць так, каб людзі, якія знаходзяцца ў Беларусі, бяспечна маглі прагаласаваць? Шчыра кажучы, я не ведаю, як вырашылася зараз гэтае пытанне, не займаюся тэхнічным бокам выбараў, але ў мяне ёсць пытанне да цэнтральнай выбарчай камісіі, бо гэтыя пытанні задаюць мне, беларусы, ў прямых эфірах. Як галасаваць? Чаму ім так мала інфармацыі? Чаму незразумела, дзе якія спісы, дзе якія праграмы? Ну, сапраўды гэтай інфармацыі людзям не хапае. І мне падаецца, што тут цэнтральная выбарчая камісія вельмі недапрацоўвае. Людзям трэба патлумачыць, як гэта, ці сапраўды гэта бяспечна, ці небяспечна. Ці мы проста ўсім кажам: не галасуйце з Беларусі, мы не можам вам гарантаваць. Бо это пытанне не да нас, і я думаю, што і не да Александра таксама. Мы не займаліся арганізацыяй выбару, але тыя людзі, які ўзялі на сябе адказнасць за арганізацыю выбару, яны павінны выйсці і патлумачыць гэта. Александра, вы клічаце, гэта пытанне зачынена дэ-факта, ці вот трэба, ну, маўляў, неяк рабіць такі выгляд, што вось беларусы з Беларусі будуць галасаваць за каардынацыйную раду? Слухайце, мы разумеем, што гэта вельмі цяжкае пытанне. Разумеем. Але па-другое, мы бачым тое, што база таго самага голаса, яна не была злітая. Ніхто не сеў у турму за тое, што ён быў у базе голаса. І мы кажам аб тым, што мы давяраем тым людзям, маем давер да тых людзей, якія гэта зрабілі, і гэтыя ж самыя людзі зараз арганізоўваюць менавіта сам працэс выбару. Таму я таксама вельмі спадзяюся, што яны выйдуць, распавядуць так, каб гэта дайшло да кожнага беларуса, і кожны беларус будзе мець магчымасць. Ці будуць людзі удзельнічаць з Беларусі? Я ўпэўнены, што будуць. Чаму я ўпэўнены? Таму што людзі удзельнічалі ў плане перамога, таму што ёсць частка людзей, ведаеце, як у маркетынге, заўсёды ёсць такія людзі, якія первапраходцы, якія адчуваюць сябе: так, гэта рызыка, але я жадаюць абавязан зрабіць гэты крок. І іх не будзе шмат, але яны будуць. Но па-другое, калі вам страшна, і зразумела, што гэта можа быць страшна, то вы не можете прагаласаваць асабіста, пазваніце тым, хто з'ехаў. Папрасіце іх прагаласаваць вось так ці іншым, тым ці іншым чынам, но прыйсці і ўсё ж такі рэалізаваць ваше права абраць таго прадстаўніка, з якога потым можна будзе запытаць: а што ты зрабіў?
мой прадстаўнік. Еще одно традыцыйнае правило нашего двубоя – гэта калі удзельнікі задаюць адзін аднаму пытанне. Мне здаецца, уже некаторыя пазіцыі прасветліліся. І ўзнікла такое жаданне. Александр, што вы хацелі спытаць у Аліны? Ну, ведаеце, гэта тое самае пытанне, вакол гэтага пытання, якое вы ўжо задавалі. Спіс еўрапейскага выбару выглядае так, як спіс прэзідэнцкай партыі. Там ўсё да рацыі Ціханаўскай, прадстаўнікі. Партыя ўлады. Гэта партыя ўлады. Ну, прабачце, з часткай жарта, канешне, але ці гэта партыя ўлады, гэта першае пытанне. Ну і другое пытанне, калі магчыма, ведаеце, калі мы толькі прызначылі выбары, Коаліцыйная рада прызначыла выбары, СМІ атрымалі такі дзіўны ліст ад аб'яднанага пераходнага кабінета аб тым, што аб'яднаны пераходны кабінет падтрымлівае самыя выбары, але лічыць, што гэта не гарантавана бяспека і лічыць, што яны праводзяцца зарана, што трэба правадзіць іх пазней. Магчыма, вы маеце некую інфармацыю, як зараз аб'яднаны пераходны кабінет ставіцца да гэтых выбараў. Дзякуй за пытанні. Ці гэта партыя ўлады? Гэта не партыя ўлады. Калі паглядзець уважліва на спіс, то вы заўважыце там прадстаўнікі і партыі. Так сапраўды лідарам з'яўляецца дарадца Святлана Ціханаўская, Александр Дабравольскі. Гэта выдатны палітык, які вельмі дасведчаны. Я з'яўляюся прадстаўніцай аб'яднанага пераходнага кабінету, але ў нас і Мікалай Халезін, у нас прадстаўнікі арганізацыі добраахвотнікаў, ветэранаў, прадстаўнікі актывістаў, прадстаўнікі партыі ОГП. Ну, сапраўды вельмі багата, таму гэта назваць партыю ўлады нельга. Але сапраўды мы дэкларуем нашу падтрымку Святлане Ціханаўскай, мы дэкларуем нашу зацікаўленасць у еўрапейскім выбары і ў рэальных рашэннях падчас дзеянняў каардынацыйнай рады. Мне таксама падаецца, што зараз вельмі добры момант прыйшоў для таго, каб сапраўды высветліць, што рэальна зможа зрабіць каардынацыйная рада для беларусаў. А таксама, якія будуць адносіны паміж офісам Святланы Ціханаўскай, аб'яднаным пераходным кабінетам і таксама каардынацыйная рада. Гэтыя все пытанні ляжаць зараз на стале. Я ведаю, што выпрацоўваецца пэўнае рашэнне. Спадзяюся, што гэтае пагадненне будзе падпісанае, быць можа, яшчэ прадстаўнікамі другога склікання, альбо, можа, ўжо трэцяга. Паглядзім, як гэты перамоўны працэс будзе ісці. Аліна, мне цікава, чаму, напрыклад, вот таксама ідзе ад аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка, вельмі вядомая прыкметная асоба, чаму не в вашым спісе, чаму яго спіс асобны? Можа, мела б сэнс людзі, якія прадстаўляюць адзін кабінет, ну, выканаўчую ўладу, калі мы такія праводзім паралелі, каб яны ішлі разам? Глядзіце, мы жывем, альбо мы тэстуем дэмакратычныя працэсы, а таму кожны палітык вырашае, ад якога блока яму ісці альбо не ісці. У спадара Паўла палітычныя амбіцыі, ён працаваў на гэта, ён мае сваю арганізацыю, ён ідзе сваім асобным спісам. Так што я думаю, што гэта абсалютнае права кожнага з нас выбіраць, альбо ісці разам, альбо ісці асобна. Але далей я думаю, што будуць яшчэ вельмі цікавыя размовы у тым, якія будуць будавацца кааліцыі, але гэта будзе зразумела пасля выбараў. Аліна, ваше пытанне да Александра, можа, ўжо саспела? Пытанняў, насамрэч, маю багата, але я не адказала яшчэ на другое пытанне пра стаўленне аб'яднанага пераходнага кабінета. Так? безумоўна. Таму я адказваю адразу. Сапраўды гэты ліст быў вымушаным крокам, калі нашыя перамовы з тымі людзьмі, якія рыхтавалі выбары ў рамках працоўнай групы, яны зайшлі ў тупік. Калі мы бачылі, што гэтыя людзі зрываюць усе тэрміны, мы бачылі, што няма пагаднення, і калі пачаліся самастойныя дзеянні тых людзей, якія пачалі арганізоўваць выбары без узгаднення з іншымі палітычнымі партнёрамі, мы палічылі неабходным зрабіць гучнай нашу палітычную заяву, апублічыць яе, паказваючы, што мы не згаджаемся з тым, што адбываецца. Агулам мне падаецца насамрэч, што не павінны арганізоўваць выбары тыя людзі, якія, ну, як бы ўжо гэта робяць, альбо прадстаўляюць вось гэты орган, бо падаецца, што гэта не надта празрыста. Ну і плюс я і зараз пераканана, што на выбарчую кампанію у нас вельмі мала было часу. І я думаю, што для ўсіх нас было найбольш карысна, калі б гэтыя выбары адбыліся пазней. У нас было б больш шансу паразмаўляць з выбарцамі, больш шансу на падрыхтоўку. А зараз гэта проста нейкая шалёная бежым нейкі. Это нават не марафон, гэта такі хутчэй выбарчы спринт, дзе ты не маеш шанс
шансы не паразмаўляць з выбарцамі, не падрыхтавацца дакладна, таму што все адбываецца вельмі такім хуткім тэмпе. Я думаю, не на карысць. Калі б у нас было больш часу на гэта, я думаю, што мы маглі бы больш размаўляць з беларусамі, пераконваць іх, што варта ўдзельнічаць у выбарах і пераконваць, што варта галасаваць і, быць можа, таксама знайсці спосаб, як зрабіць гэта больш Ну, бяспечна. калі мала часу, то в канцэнтрацыі мы это перамагаем, то бок фактычна незалежныя СМІ стараюцца, мне здаецца, асвятляць. І вот в тым ліку наша праграма «Дубой». Ваше пытанне, Александру. У выбарчай гонцы не перамагаюць хутка. У выбарчай гонцы перамагаюць тых, хто працуе сістэматычна. Так, першае пытанне да спадара Александра. Вы казалі, што мы, калі нас выберуць у каардынацыйную раду, будзем адказваць перад выбарцамі за тое, што мы зробім. І сапраўды гэта так, і таксама так лічу. Але вы з'яўляецеся сябрам каардынацыйнай рады другога склікання. Былым сябрам. Былым сябрам. Так. Што ў вас атрымалася зрабіць? Якія ў вас ёсць поспехі? Чым вы Асабіста? можете пахваліцца? Ну, асабіста, як сябра каардынацыйнай рады. Ну, па-першае, дазвольце, я ўсё ж такі перад тым, як адказаць на пытанне, удакладню. Магчыма, у меня не поўная інфармацыя, але з майго пункту гледжання менавіта працэс узгаднення тэрмінаў зацягвала другі бок. З нашага пункту гледжання Координацыйная рада рабіла ўсё, каб зрабіць як мага хутчэй. Яна прыняла рашэнне аб выбарах яшчэ 7 снежня, а потым был вельмі цяжкі працэс перамоваў, які не скончыўся нічым. І таму Координацыйная рада сваім рашэннем прызначыла выбары ў такі хуткі тэрмін. І я лічу, што яна зрабіла тое, што павінна была зрабіць, але, магчыма, мы тут не пагадняемся з Алінай. Я думаю, што мы тут не пагаджаемся. Я ведаю іншы бок гэтага пытання, але перамовы яны не заўсёды прыводзяць сапраўды да супольнага выніку. Наконт маёй асабістай працы, ну, тут все проста. Гэта было вельмі цікава. Гэта был такі пробнік дэмакратыі, і я удзячны тым людзям, якія запрасілі мяне да ўдзела. Мы разумеем, што тады больш за 1,5 гады таму размова шла аб тым, што будзе нейкі конкурс сярод прадстаўнікоў грамадзянскай супольнасці, але ў выніку на 75 месц у Координацыйнай радзе, якія былі прапанаваны грамадзянскай супольнасці, была канкурэнцыя 1 к 1. Таму не было ніякай канкурэнцыі, на жаль, і добра, што тады не было выбараў, таму што былі бы вынікі нерэлевантныя, тады былі вынікі. На працягу гэтага тэрміна я працаваў у Координацыйнай радзе, я прымаў удзел у паседжаннях, прымаў удзел у галасаваннях і выказваў сваё меркаванне наконт тых тэм, якія не кранаюцца мяне асабіста, а наконт прадпрымальніцтва я быў прадстаўніком АЙСТа, гэта структура, якая ў Польшы і займаецца падтрымкай прадпрымальніцтва. У меня было 4 прапановы. Я працаваў над імі, прапановаў было шмат абмеркаванняў, але кожная з іх была зарэзана складам КР2. Вот Но я... поспехи, да? Так, вот все поспехи. Я не... Ну, то бок, галоўнае, я думаю, дэмакратычных сілах знайсці для нас спосаб дамаўляцца. У вас не атрымалася дамовіцца з тымі людзьмі, хто займаўся эканомікай. Ну, вы ведаеце, у меня не атрымалася дамовіцца, але я не пакрыўжаны. Чаму? Таму што я разумеў, што гэты склад, ён вось такі, які быў не абраны, які не прадстаўляў супольнасць, а быў вось такі. Таму я тады вырашыў, што гэтыя прапановы мы пакладзем у шуфляду і дастанем тады, калі будзе абраны склад, калі мы будзем дамаўляцца і будуць сапраўды людзі, якія прадстаўляюць беларусаў на выбарах. Александр, у меня до вас есть незручное, мне здаецца, пытанне. А я яшчэ магу? Наступнае. По одному мы задаем, напевно, уже Александр, в рамках два реплики, задал. Ну, можем мы дазволім, але не другое. Я абяцаю, што я вельмі хутка адкажу. Так, я хотела запытаць, чаму блок Пракоп'ева Егорова не падпісаў пакт аб сумленных выбараў, які запрапанаваў Павел Аўтушка, да якога далучыўся наш спіс, далучыўся спіс таксама Александра Азарова. У чым праблема? Вы супраць сумленных выбараў? Таму што мы лічым, што самі па сабе сумленныя выбары не патрабуюць пакта. Гэта адразу зразумела. Калі мы лічым, што мы можам прадстаўляць беларусаў, то не трэба падпісваць ніякіх паперак. Окей. Короткий отказ, на короткое пытание. А мое пытание так само про ваш блог. Справа в том, что... Дивно. Да, что есть такое... вы довольно прикметный блог, собрали многих людей, лидеры у вас цікавые и вядомые. И есть такое меркаванне, некоторым выказывается, что вы идете в Координацыйную раду, каб, умовно скажем, не только ты противагу, про якую мы казали, скласти, а каб, может быть, перацягнуть коўдру на себе, коўдру
цэнтру паўнамоцтваў стварыць там даволі моцны блок з кімсьці, можа, з іншымі і стаць больш важнымі, чым, скажем, офіс Святланы Ціхановскай. Нават Александр Міленкевич некалькі там фактычна тыдняў назад даволі скандальна заяўляў, што ёсць людзі, якія ідуць у каардынацыйную раду, каб, ну, образна кажучы, звергнуць Ціхановскую і самім стаць самымі галоўнымі. І паводле некаторых, скажем так, прыватных, можа быць, звестак, менавіта ваш блок ён меў на ўвазе. І вы сапраўды, вот, калі вы сказалі, што Аліна – это партыя ўлады на гэтых выбарах, то вы апазіцыя? Ці вы так себе не... Якая пазіцыя? Яна ж ва ўладзе ў каардынацыйнай радзе. А Егораў ну, гэта хто? Это был старый, скажем, зараз склад. Хто Теперь мае новую ўплыў ўладу. Вы идете на выбары? как оппозиция Тихановская, ці вы як идете? Ну, па-першае, дзякую за такое стаўленне да блока, як да той структуры, той сілы, якая можа нешта как бы, ну, забраць уладу на сябе. Я таксама лічу, што нашы 35 прадстаўнікоў, які прадстаўляюць больш за 15 краін, і гэта трэба аднасіцца да блока менавіта як да каманды. Не да асобы там Прокоп'ева ці Егорова, гэта весь спіс цалкам, які павінен працаваць як каманда. Мы лічым, што Коордынацыйная рада павінна быць незалежным органам. Але па-другое, мы лічым, што настолькі шмат працы, настолькі шмат напрамкаў, у якіх трэба працаваць, што справа не ідзе аб тым, хто будзе галоўны. Будзе галоўнай Ціхановская, ці будзе галоўнай Коордынацыйная рада. Гэта ж не дзяржава, у якой ёсць нейкія потокі гэтых бюджэтных сродкаў, якія хто-то размяркоўвае. Не. У мінулым складзе Коордынацыйнай радзе ніхто не атрымаў ніводнай капейкі. І ўсе размовы аб тым, што гэта нейкія грантасосы, якія ідуць, каб скупсці бюджэт і адабраць бюджэт, не ведаю, там ад офіса ці аб'яднанага кабінета, але я ведаю, што і ў аб'яднаным кабінеце ёсць, ну, праблемы з тым, з фінансаваннем праектаў. Не ў гэтым справа. І не справа ў барацьбе там з Ціхановскай. І не так стаіць пытанне. Але мы ведаем, што калі мы пабудуем моцную апору, моцную падставу для далейшых крокаў, таму у нас такі лагатып, гэта ўсё ж такі такія будаўнічыя блокі, то і Святлане Георгіевне Ціхановскай будзе працаваць нашмат лягчэй. Аліна, вы згодны, што вот в наступным складзе Коордынацыйнай рады, куды вы абярэцеся, вы будете знаходзіць кампраміс з тымі людзьмі, якія будуць даволі, ну, скажем так, крытычна ставіцца да Ціхановскай, будуць яе даволі рэзка крытыкаваць? Ці вы будете з імі в контрах? Наша мотта гэта адзінства дзеля зменаў. І сапраўды мы ідзем у Коордынацыйную раду дзеля таго, каб будаваць гэтае адзінства. Я падчас сваёй працы ў аб'яднаным пераходным кабінеце вельмі шмат трачу сваіх высілкаў менавіта дзеля таго, каб размаўляць з людзьмі, пераконваць тым, каб варта было працаваць разам. Часам гэта атрымоўваецца, часам гэта не атрымоўваецца, мы все вучымся. І таму мы ідзем у Коордынацыйную раду, каб стаць цэнтрам прыцягнення і размаўляць з усімі палітычнымі сіламі, якія ўвойдуць. Я пераканана, што у нас шмат супольнага з блокам Прокоп'ева і Егорова. Я пераканана, што у нас шмат супольнага з іншымі блокамі, але, канешне, будуць і прынцыповыя разыходжанні. Так што тут будзе таксама палітычная барацьба. Трэба даставіцца да гэтага абсалютна нармальна. Так нараджаюцца дэмакраты, так працуе з парламенты ў розных краінах. Мы павінны шукаць кампрамісы. Вось сёння, дарэчы, я ўдзельнічала ў вечары на памяці Станіслава Шушкевіча, дзе мы ўзгадывалі пра тое, што ён казаў, што сапраўды для дэмакраты вельмі патрэбныя кампрамісы. Згода – это его галоўнае слово было. Дакладна. Згода – гэта тое, што нам таксама зараз патрэбна. Але перадусім мы павінны памятаць, што мы тут сабраліся не дзеля таго, каб дзеліць гэтую песочніцу. Мы сабраліся дзеля таго, каб сабраць усіх таленавітых беларусаў, неабыякавых, якія яшчэ маюць імпэт змагацца дзеля таго, каб аб'яднаць гэтыя высілкі. І мне падаецца, што гэта самае асноўнае. Каб біць мацней, калі мы будзем біць разам, калі мы будзем бачыць, што сапраўды гэтай працы так шмат, і мы можам разлажыць вось гэтую нашу сілу па розных накірунках. Але перадусім не забываць пра самае галоўнае. Жывы эфір, вы як калега ведаеце, што у нас 1,5 хвілінкі да заканчэння праграмы, і гэта час, калі мы даем па 30 секунд удзельнікам падсумаваць сённяшні эфір і альбо сказаць штосьці, што вы не паспелі сказаць. Александр. Ваш 30 секунд. Ведаеце, ў 94 годзе я галасаваў менавіта за Станіслава Шушкевіча. Таму мне вельмі прыемна, што вы яго ўзгадалі, і што вось гэтая згода у мэтах дасягнення нашай агульнай мары новай Беларусі, яна павінна быць у Коордынацыйнай радзе.
Таму зараз усе гэтыя спрэчкі аб тым там так ставішся ці не па-іншаму, ну прыйдзем да Координацыйнай рады, будуць выбары, і я прапаную яшчэ раз абавязкова галасаваць, магчыма, за спіс, у якім ёсць Аліна, магчыма, за спіс, дзе ёсць я, магчыма, за спіс, дзе ёсць там нехта іншы, але абавязкова выказаць сваё меркаванне і как бы потым патрабаваць з вашага дэлегата справаздачнасці. Таму будзе, абавязкова будзе тое, аб чым марыў, у тым ліку Станіслав І 20 Шушкевіч. секунд, Аліне. Шановнае гаспадарства, абавязкова прагаласуйце. Гэта не каштуе шмат высілкаў, але вы можаце выбраць рэальных беларусаў, якія будуць рэальна змяняць гэтую краіну. Зробім першы крок разам. Я заклікаю вас галасаваць за еўрапейскі выбар. Я думаю, што вы ў нашым спісе знойдзеце тых асобаў, якія вам будуць мілыя сэрцу і якія будуць рабіць рэальную працу, таму што мы ставім таксама на рэальную працу. Не проста на словы, не проста на дыскусіі, а на канкрэтную палітычную працу. Што ж, дзякую. Гэта был двубой дэбаты кандыдата ў Координацыйную раду, двубой, якім, спадзяюся, мы трошкі наблізіліся да ісціны. Чыя пазіцыя падалася вам больш пераканаўчай? Глядзіце нашу праграму ў любы час на YouTube, дасылайце там свае ацэнкі і каментары, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правёў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.